Вітаем вас на телеканале «Беларусь 3» новіны культуры ў калейдаскопе адметных падзей, вядомых імёнаў і памятных дат. На календары 24 кастрычніка і далей усё самае цікавае ў культурным жыцці нашай краіны. Звернемся до модной подеи этих дней. Сегодня в Минске начинается 26-й республиканский фестиваль-конкурс «Мельница моды». Распочинается он парным майстер-классом от российских специалистов индустрии прыгажосці и моды. У программе импрезы створение авторской коллекции одення, а так само праца у команде на здымках и показах со стилистами и визажистами. Беларускія народныя абрады вядомыя сваёй аўтэнтыкай на ўвесь свет. Іх нават прызнаюць нематэрыяльнай культурнай спадчынай на ўзроўні ЮНЕСКО. Вось, напрыклад, вясельны абрад цыганы, які захаваўся да нашых дзён у вёсцы Моталь, што на Брэшчыне. Пакуль такой спадчыны не з'яўляецца, але мае на гэта ўсе шанцы. Уникальный послевесельный обрад цыганы провели жыхары вёскі Моталь, что у Ивановском районе. Але провели не в рамках туристичного видовища, а с нагоды реального веселья. Инициаторы – семья Мистюкевичев. Починается обрад раницы после веселья с визиту батьков невесты у хату до свекрыві. Мовляй, крыўдзяць невестку. Зусім не кормять. Вось батьки и несуть дачце розную садовину да гародніну. Поглядевши на такий ход подей, свекров вырашае, что такая невестка ей не подыходит. Таму трэба усялякімі праўдамі і няпраўдамі вярнуць дзяўчыну назад. На вуліцы бацькоў маладой пачынаюцца сапраўдныя бясчынствы. Невесту аддаюць і начынаюць, і курэй крадуць, і кашэлі, і граблі, шэйковры знімаюць сцены. Всё і прыносяць сюда раньше ніколы, то й не аддавалі назад. Веселье было, як середи начиналося, а в середу кончало, а то ще і далі. В общем, причина була – випить, закусити, погуляти. Така, ой, гуляй, гулька нагуляється, прийде темна ночка надумається. А зараз запрашаем до экранаў маленькіх гледачоў. Праз некалькі дзён у Магілёве адбудзецца штогадовы міжнародны фестываль анімацыйных фільмаў «Анімаёўка-2016». Сёлета на анімацыйным форуме будзе прадстаўлены 381 фільм з 45 краін. Што містычнага захоўваюць у сабе 4 «восьмёркі» і чым яны так прывабныя для беларускага мастака Уладзіміра Пракапцова? Пра арыгінальную інтэрактыўную мастацкую акцыю, якая адбылася падчас святкавання Дня горада Добруша 8 кастрычніка о 8 гадзіне, 8 хвіліне і 8 секундзе, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў. Добрушскі раённы краязнаўчы музей прэзентаваў новы падарунак свайго земляка, ураджэнца вёскі Жгуна Буда, а зараз дырэктара нацыянальнага мастацкага музея Уладзіміра Пракапцова. Яго карцінная галерэя пры музеі існуе амаль 10 гадоў, і зараз мастак перадае ў яе фонды новы жывапісны твор – прысвячэнне аднавяскоўцам. І як прызнаўся Уладзімір Пракапцоў, на напісанне гэтай карціны яго натхнілі ўспаміны дзяцінства, калі ён з бацькамі бываў на кірмашах, дзе маці купляла ў кабет насенне ў палатняных мяшочках з драўлянымі фанеркамі, распісанымі вясковымі аматарамі жывапісу. Спецыяльна выкананы гэты нацюрморт, кветкі ў такім народным, інсітным плане. Ну, і же не адзін да аднаго, так сказаць, не хацелася капіраваць, так сказаць, наш народных майстраў. Я стварыў нейкі вобраз свой, вот это карціны, это і нацюрморт, і пейзаж, гэта абагульнены вобраз маёй вёскі, маіх адавязкоўцам я прысвячаю эту карціну. І для мяне гэта, безумоўна, вельмі важна. Адначасова з перадачай гораду сваёй карціны Уладзімір Пракапцоў прэзентаваў выставу з фондаў Нацыянальнага мастацкага музея. У Добрушы яна будзе знаходзіцца прыкладна 2 месяцы, пасля чаго зноў вернецца ў Мінск. Вяртаемся ў Мінск і завітаем у нацыянальную бібліятэку, дзе зараз працягваецца выстава постараў пад агульнай назвай «Шматграннасць культур». Экспазіцыя прадстаўляе наведвальнікам 30 постараў, прысвечаных аднаўленню культурных аб'ектаў і 9 крызісных краінах, дзе зараз існуе не толькі пагроза бяспекі насельніцтва, але і захавання культурнай спадчыны. У прыватнасці гэта Іран, Індыя, Бразілія і Сірыя. Напрыклад, госці выставы могуць даведацца пра гісторыю выратавання рукапісаў Тімбербукту, які з'яўляюцца часткай сусветнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. Пяты міжнародны форум «Традыцыйная культура як стратэгічны ресурс устойлівага развіцця грамадства» сабраў у Магілёве навукоўцаў і спецыялістаў па вывучэнню фальклора з 12 краін. Галоўная ідэя – абмен вопытам па захаванні культурнай спадчыны.
Спецыялісты з Расіі, Грузіі, Казахстана, Прыбалтыкі, Італіі, Турцыі. Усе людзі дасведчаныя ў традыцыях свайго народа. И им есть чем поделиться. Мы сохраняем свои традиции, сохраняем свою культуру. Мы стараемся не забывать. Мы передаем поколение с поколения. И наши дети растут именно, короче, о народных, вот о таких фольклорных в танцах и в песнях. И они вот фактически узнают всю историю Грузии. Подчас форума на сцене шмат детей. Менавіта на молодь накіраваны все распрацовки и намагання удельников. Все внедрять достаточно сложно в своей стране, потому что каждая страна, каждый регион имеет свою специфику, имеет свои специфические условия развития, в том числе и развития культуры. Но, по крайней мере, основную канву развития традиционной культуры он может перенять и внедрить в своих странах. Гульні, сумесныя вандроўкі за фальклорам, майстар-класы, такія формы работы па захаванні традыцыйнай культуры павінны дапамагчы раскрыць перад маладым пакаленнем простыя ісціны. Памяць роду дае ўпэўненасць у будучыні, а народныя традыцыі ўздымаюць сучаснае жыццё на якасна новы ўзровень. Працягваем агляд культурнага жыцця нашай краіны. Сёння ў Беларускім дзяржаўным акадэмічным музычным тэатры адбудзецца вялікі сольны канцэрт ансамбля «Харошкі» у гонар святкавання юбілею мастацкага кіраўніка народнай артысткі Рэспублікі Беларусь Валянціны Гаявой. Убачыць самае грандыёзнае палатно Івана Айвазоўскага «Дзявяты вал» зараз можна ў Трацяковскай галерэі, што ў Маскве. Карціна ўпершыню пасля блакады Ленінграда пакінула сцены рускага музея. Перад ёй, кажуць, рабеюць нават бывалыя маракі. Вось уже колькі тыдня у Трацяковской галереи – найстарейшей выставочной просторы России – сапраўдный аншлаг. Тут працуе ретроспектива работ знакамитого мариніста Ивана Айвазоўскага. Какие бы бури не изображал художник, его… Якія буры не маляваў бы мастак, яго картины заўсёды наполненыя ўнутранай гармоніяй. Гармонія, якая ёсць у яго картинах, гэта тое, чаго так не хапае чалавеку ў любы час, расказвае куратар выставы. Мора было галоўным аб'ектам творчасці мастака, але не адзіным. Гэты сюжэт з заснежаным караванам меў вялікі поспех у Парыжы. Многія параўноўвалі твор з вершам Віктора Гюго, прысвечаным вайне 1812 года. Тады французы на свае вочы даведаліся, што такое руская зіма. За гэтую карціну ў 1857 годзе ўпершыню ў гісторыі Расійскай імперыі французы ўзнагародзілі жывапісца ордэнам ганаровага легіёна. Усяго ў экспазіцыі Трацяков представлено 175 картин Айвазоўскага, большасць якіх спецыяльна прывезлі ў Москву з Петербурга. Сёння ёсць выдатная нагода для радасці для ўсіх рамантыкаў нашай планеты. У гэты дзень, 127 гадоў таму, у Парыжы было скончана будаўніцтва Эйфелевай вежы. Яна была пабудаваная ў гонар 100-гадовага юбілею ўзяцця Бастыліі. Са 107 конкурсных праектаў быў абраны праект архітэктара Александра Густава Эйфеля. Сімвал Парыжа, які сёння носіць імя стваральніка, сам архітэктар зваў проста 300-метровай вежай. Спачатку планавалася, што вежа будзе ўпрыгожваць горад на працягу 20 гадоў, а потым яе павінны былі разабраць на металалом. Далей перанясемся ў сталіцу, дзе на мінулым тыдні гучалі песні Віктара Цоя і гурта «Кіно» ў сімфанічнай версіі. Якія сюрпрызы прэзентавалі публікі рок-спявак Ігар Сакалоў і прэзідэнцкі аркестр Рэспублікі Беларусь, даведаемся з наступнага сюжэта. Віктара Цоя у сімфанічным аздабленні. Прэзідэнцкі аркестр Рэспублікі Беларусь і расійскі гурт «Чорны квадрат» прадставілі трыб'ют групы «Кіно» з аркестрам. Преданасць, она і есть преданасць. Именно той музыкі, благодаря которой мы научились писать свою музыку і продлеваем, скажем, жизнь этой музыкі. Праекты ўжо апрабоўвалі ў Екатерінбургу на мясцовых фанатах «Кіно». Цяпер яго дачакаліся і беларускія гледачы. Тры феномены на адной сцэне. Культавы гурт савецкіх часоў, унікальны саліст Ігар Сакалоў і самы крэатыўны на беларускай прасторы аркестровы калектыў. Усе творы прайшлі праз спецыяльна напісаныя аркестроўкі, каб тры акорды цоеўскіх песен набылі аб'ёмнае сімфанічнае гучанне.
А тим часом у городі над Нюманом у драматичному театрі «Публіка» супереживала героям ліричної комедії «Незаконне уварвання» по п'єсі Жанна-Мари Шауре «Ля Скват». У 2000 році п'єса французького драматурга вже була відзначена премією ААН і номінована на премію Мольєра. Які емоції постановка викликала у білоруських глядачів у сюжеті від наших гродінських колег? На сцені драматичного театру пройшов спектакль «Незаконне уварвання». Париж. Кватера у респектабельному районі. Дві забезпечені дами сталого узросту вертаються до хати з курорта, відкривають двері і трапляють на вечерину. Симпатичний араб, сексуальна полячка і спогадний португалець. Знайсти усе гэта у своєї кватери пристойні француженки ніяк не чекали. Конфлікт поколінняў, расовая дискримінація, розв'язка здзівіць усіх, нават самих героев. Працягваем глядзець у наш калейдаскоп і зараз узгадаем вядомых імяніннікаў сённяшняга дня. 105 гадоў таму нарадзіўся вялікі артыст, якому не было і дагэтуль няма роўных у жанры інтэлігентнай сатыры і гумару. Акцёр тэатра, эстрады і кіно, канферасьє, тэатральны рэжысёр, народны артыст СССР Аркадзь Зраікін. Знаёмства са сцэнай будучага артыста адбылося яшчэ ў дзяцінстве. Студэнтам выступаў на эстрадзе, а папулярным стаў у 1939 годзе пасля выступлення на першым усесаюзным конкурсе эстрады, где он предстал перед публикой у роли Чарли Чаплина. У тем же 39-м Райкіна запросили у Ленинградский театр эстрады и миниатюр. Проз три года он был уже мастацким керовником театра. Подчас войны Аркадь Райкін давал концерты на фронте, а после вернулся у театра и снялся у нескольких картинах. Еще один именинник сегодняшнего дня – автор популярных оперет, венгерский композитор Имре Кальман. У юнацтве он учился на пианиста, однако за артриту кинул фортепиано и начал освоивать композицию. Романсы и симфоничные творы Кальмана великого успеха не имели, тому музыкант решил попробовать себе у оперете. Уже первые его творы в этом жанре – «Осеньские маневры» и «Цыган-премьер» – публика встретила с захоплением. Далее появилась самая популярная оперета Кальмана – «Сильва», «Зайой Бая», «Адера», «Марыца» і «Принцеса цирка». Працягваем наші музыкальні розмови. Завтра у Великій залі філармонії відбудеться творчий вечір білоруського композитора Владимира Кур'яна. Більш подробязно про концерт зараз довідаємося від самого музиканта. Владимир Митрофанович, день добрий. Сустракаемся з вами з нагоди вашого завтрашнього концерта на сцені Белдзяржфілармоніі. Улічваючи креативність, стильову і жанрову разнастайність вашої творчості, гэта буде повновартосна яе презентація, ці обмяжуєтеся тільки особними накірунками? Я ставлю мету такую. Отказаться у гэтым концерте от штампа, який уже повіс на композиторе Кур'яні. Это композитор Кур'ян, протяжник, цимбальний композитор. Не вельми шмат для цимбал. Але ж завтра у першому отделенні буде 5 камерних сочинений, серед них і нове. Про перапынок буде 2 оркестрових сочинення. Поема «Дівоса Купалля». Це дань праці у Купаловському театрі амаль што вже 33 роки. І друге отделення так само оркестр Шановича і камерний хор під керівництвом Наталії Михайлової. І все ж таки особлива сторонка концерту буде присвячена вашому любимому інструменту – цимбалам. Для вас, як досить креативного творця, чим менавіта гэта інструмент цікавий? По-перше, національний. По-друге, він і мелодичний, і ритмічний. І на ім амаль што як на раялі ці на арфі, вельмі шмат струн. І діапазон як на скрипці. Завтра у концерті так само заплановані і камерні твори для пішучої машинки і кіндер-сюрприза. По щирості, коли перший ще ніяк собі махчимо уявити, то другий з тяжкостю. Ось уже зачапилися за гэтых кіндерів. Тут справа в тим, що, можна сказати, прем'єрний твор я назвав «Перапіс насельніцтва». Ну і сам Бог велів тут пішучу машинку, нарукавники, пер'я, як у Пушкіна, як писати можна було і не просто для вока, а для вуха, тому що на кінці пера кавалачок пенопласта, який гучить. А кіндер-сюрприз – це такий, ведаєте, як шейкер. Шик-тик-шик-тик-шик-тик.
яка считає лічить ти. І можна подлічити усіх і переписати. Всіх переписали. Білорусів і сусідів. Гучить цитати українські, русські, китайські, польські, єврейські. Я ще не пам'ятаю, які, але ж скія, много. Володимир Митрофанович, дякую великі за цікаву розмову і до зустрічі завтра на концерті. А я нагадаю, калейдоскоп новин культури можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на нашым YouTube-канале ў інтэрнэце. До сустрэчы!